Летом 1950-го студэнт кіеўскага універсітэту Владзімир Караткевіч прыязджае на вакацыі ў родную Оршу. Менавіта тым летам і будзе напісаны першы варыянт аповесці «Дзікае паляванне караля Стаха». І толькі ў 1964 у часопісе «Маладосць» твор будзе ўпершыню апублікаваны. Пісьменнік і літаратуразнавец Олег Лойка у сваім эсэ Владзімир Караткевіч або паэма Гарсіі Лойкі згадвае, што пры існаванні выдатнай гістарычна-дэтэктыўнай аповесці, напісанай маладым Караткевічам, ён даведаўся яшчэ на пачатку 50-х. Геннадзь Бураўкін неяк пахваліўся Лойку, што чуў новы твор Караткевіча з вельмі захапляльным сюжэтам у выкананні самога аўтара. Можа, і чуў, але да іншых слухачоў-чытачоў твор дойдзе зусім няхутка. У 1958 аўтарам будуць унесеныя апошнія праўкі ў тэкст, а затым давядзецца чакаць яшчэ 6 год, пакуль другі і канчатковы варыянт аповесці нарэшце будзе надрукаваны ў літаратурным часопісе. «Дзікае паляванне» адразу ж стала даволі папулярным. Гэтаму спрыяў і сам сюжэт з забойствамі, таямніцамі, нават прывідамі. Хто сапраўдны злачынца, застаецца невядомым да самага канца, у лепшых традыцыях дэтэктыўнага жанру. Але не толькі захапляльны сюжэт прапануе аўтар свайму чытачу. У Караткевіча атрымліваецца напісаць не проста дэтэктыў, але і твор сацыяльна-філасофскай накіраванасці. Гэты тэкст не толькі забаўляе, але і даносіць да нас вельмі важныя сэнсы. А разважанні галоўнага героя і апавядальніка Андрэя Беларэцкага і сёння гучаць даволі актуальна. Вітаю вас, сябры! У гэтым відэа будзе разбор аднаго з самых чытаемых твораў Владзіміра Караткевіча аповесці «Дзікае паляванне караля Стаха». Гэта твор пра дабро і злом, пра прызначэнне чалавека на зямлі, пра сапраўдны патрыятызм і таксама пра вялікае і чыстае каханне. Галоўны герой аповесці этнограф і фалькларыст Андрэй Беларэцкі. У канцы 19 стагоддзя, а менавіта тады адбываюцца падзеі, апісаныя ў творы, гэта прафесія лічылася важнай і ў пэўным сэнсе крамольнай. Прадстаўнікі ўлады ў расійскай імперыі да фалькларыстаў ставіліся з падазрэннем, і нездарма. Вучоныя этнографы, займаючыся захаваннем народнай спадчыны, спрыялі беларускаму нацыянальнаму адраджэнню, бо вядома, што дух народа жыве ў яго легендах і паданнях, песнях і казках, якім якраз і не давалі загінуць такія людзі, як Андрэй Беларэцкі. У самым пачатку твора, разважаючы над тым, што за 2 стагоддзі з нашай інтэлігенцыі выбілі разуменне свайго народа, Беларэцкі заўважае, што яго прозвішча многія лічылі польскім. І ў той жа час, калі ён вучыўся ў гімназіі, такіх як ён называлі, гледзячы на мову бацькоў, древнейшай ветв'ю рускага племені, істинна рускімі людзьмі. Ужо ў сярэдзіне 20-го стагоддзя, калі 96-гадовы Андрэй Беларэцкі вырашае распавесці нам гэтую даўнюю гісторыю, ён іранізуе. Вось як, нават больш рускія, чым самі рускія. Прапаведвалі б нам гэтую тэорыю да пачатку гэтага стагоддзя, абавязкова б Беларусь перашыбла Германію. А беларусы зрабіліся першымі гвалтаўнікамі на зямлі і пайшлі падваёўваць у рускіх, якія не сапраўды рускія, жыццёвы абшар. Асабліва яшчэ, калі б добры божачка даў нам рогі. Даследчык творчасці Владзіміра Караткевіча Анатоль Верабей выказваў меркаванне, што Беларэцкі мог мець рэальнага прататыпа. У прыватнасці ён спасылаўся на тое, што ў тэксце аповесці згадваецца імя вядомага беларускага этнографа Еўдакіма Рамановича Раманова, які жыў-працаваў прыкладна ў той жа перыяд, што і Беларэцкі. Да таго ж у аповесці згадваюцца словы з прадмовы да зборніка Беларэцкага, якія вельмі нагадваюць тыя думкі, якія можна знайсці ў этнаграфічных выданнях, падрыхтаваных Раманавым. Канечне, Беларэцкі выдуманы персанаж, але цалкам імаверна, што Караткевіч мог прыдумаць яго, натхніўшыся біяграфіяй таго ж Раманава. Час, калі разгортваюцца падзеі ў творы, вызначаны даволі дакладна. Гэта позняя восень 1888 года. А вось месца, куды прыязджае Андрэй Беларэцкі ў пошуках старадаўніх легенд, канкрэтна не называецца. Гэта нейкі энскі павет. Гэта глухое, балоцістае месца, і яно наводзіць на Беларэцкага нуду і жах. Яму здаецца, што трэба быць чалавека-ненавіснікам, каб выдумаць такія мясціны. І крыху пазней, у першы ж вечар у палацы Яноўскай, Беларэцкі, выцягнуўшыся на ложку, правальваецца ў сон, нібы ў цёмную і, заўважце, прыемную прорву. Цікава, што багна і прорву ўспрымаюцца галоўным героем адначасова як штосьці жахлівае і як нешта прыемнае. Вось такая яна, родная зямля, ва ўспрыманні Андрэя Беларэцкага. Хоць і безнадзейная, але ўсё ж свая, родная зямля, над якой у дзень хмары,
а ўначы свеціць воўчае сонца. Альбо лье бясконцая зліва. У балотных ялінах, куды трапляе Беларэцкі, увогуле не весела. Стары змрошны палац якраз тое, што трэба, каб дадаць у сюжэт крыху містыкі, хоць яна потым і атрымлівае цалкам рацыянальнае тлумачэнне. У вялікіх пакоях холадна і няўтульна, а партрэты са сцен паглядаюць на выпадковага госця загадкава і таямніча. Чужым тут не радыя, тут нікога не чакаюць. Перад тым, як пазнаёміцца з маладой гаспадыняй маёнтка Надзеі Яноўскай, Беларэцкі затрымліваецца перад адным партрэтам з выявай жанчыны. І гэтая жанчына аказваецца амаль дакладнай копіяй той, якую Беларэцкі ўбачыць усяго праз некалькі хвілін. У пэўны момант яму здаецца, што гэтая жанчына з партрэта нават размаўляе з ім. Але, вядома ж, яму гэта толькі здаецца, бо ні ў якую містыку вучоны этнограф не верыць. Не верыць ён таксама і ў тое, што сапраўдныя здані і прывіды парушаюць спакой жыхароў маёнтка. Даведаўшыся ад Яноўскай, што па палацы часам блукае здань блакітнай жанчыны і рэгулярна нагадвае аб сабе прывідны маленькі чалавек, галоўны герой проста з цікаўнасці вырашае разабрацца, што ж тут да ліха адбываецца. Яго, як вучонага і фалькларыста, таксама цікавіць і сямейная легенда пра дзікае паляванне караля Астаха. Спачатку яго проста абурае сам факт запалохвання гаспадыні маёнтка і мясцовых жыхароў, але потым шкадаванне Беларэцкага да Надзеі Раманаўны неяк нечакана для яго самога змяняецца зусім іншым пачуццём, каханнем. Беларэцкі не адразу заўважае прыгажосць Надзеі Яноўскай як знешнюю, так і ўнутраную. Прыгажосць яе душы, яе мужнасць, пакуль у пэўны момант да яго ўсё ж не прыходзіць разуменне, што гаспадыня балотных ялін мае моцныя нервы, калі вытрымала тут 2 гады. 2 гады таму трагічным чынам, нібыта з-за сямейнага праклёну, загінуў бацька Надзеі Раманаўны, загнанай дзікім паляваннем. І з таго часу яна жыве ў пастаянным жаху. Хтосьці мэтанакіравана даводзіць Яноўскую да вар'яцтва. Да такой высновы прыходзіць Беларэцкі і вырашае разблытаць справу. Сабе ў памагатая ён бярэ далёкага сваяка Надзеі Яноўскай, закаханага ў яе Свеціловіча і простага мужыка Рыгора. Вобраз Андрэя Свеціловіча ў аповесці гэта вобраз лепшага сына свайго народа, які гатовы ахвяраваць сабой за родную зямлю і за праўду. Калі Беларэцкі ўпершыню заўважае яго на балі ў балотных ялінах, ён адразу ж звяртае ўвагу на гэтага хлопца. Заўважае яго прыемны і шчыры твар, яго разумны позірк. Свеціловіч тлумачыць Беларэцкаму, што яго выключылі з Кіеўскага універсітэта за ўдзел у студэнцкіх хваляваннях. Калі вучоны фалькларыст удакладняе, як жа гэта здарылася, Свеціловіч гаворыць, што пачалося ўсё з ушанавання памяці Шаўчэнкі. Калі ва ўніверсітэт прыгразілі ўвесці паліцыю, студэнты пачалі крычаць. Свеціловіч крыкнуў: «Калі яны толькі пасмеюць зрабіць гэта са святымі нашымі мурамі, то яны крывёю змыюць з іх ганьбу». Вядома ж, яго арыштавалі, а калі ў паліцыі запыталіся пра нацыянальнасць, ён адказаў так: «Пішы «украінец», бо няма ніякай розніцы паміж беларусам і украінцам, калі над спінам вісіць бізун. Свеціловіч — чалавек, які паўстае супраць прыгнёту. Ён заўсёды становіцца на бок тых, каго прыгнятаюць. Свеціловіча вельмі непакоіць лёс беларускага народа. Ён разважае так: «Няшчасны мы народ, непрытульны мы народ. І гэты ганебны гандаль радзімай на працягу 7 стагоддзяў. Спачатку Літве, пасля ледзь народ паспеў асіміляваць яе палякам. Усім, каму не лянота, каму хочацца, забыўшы гонар, забыўшы сумленне». Цікава, што ён адначасова і шкадуе свой народ, добры, памяркоўны, романтычны, які апынуўся ў руках такой поскудзі, і асуджае яго. І пакуль гэты народ будзе дурнем, так будзе заўсёды. Аддае чужынцам лепшых сваіх сыноў, лепшых паэтаў, дзетак сваіх наракае чужынцамі, прарокаў сваіх, быццам вельмі багаты. Аддае сваіх герояў на прэнг, а сам сядзіць у клетцы над міскай з бульбай ды бручкай і лыпае вачыма. Тую шляхетную публіку, якая збіраецца на балі ў балотных ялінах, Свеціловіч называе кодлам, бо яны топчуць маленькіх, выракаюцца сумленнем. Увогуле мясцовыя шляхціцы паказаны ў творы як нейкія пачвары, жывыя мерцвякі. Іх пыха і ганарлівасць высмейваюцца і Свеціловічам, і Беларэцкім. І толькі адзін шляхціц нібы вылучаецца сярод астатніх з лепшага боку. Гэта Грынь Дубатоў, апякун Надзеі Яноўскай. Ён апрануты ў старажытную беларускую вопратку, гаворыць на сакавітай беларускай мове. Вось толькі адна дэталь: кароткі плецены бізун, што вісіць на левай руцэ Дубатоўка.
нібы прымушае нас засумнявацца ў вонкавай міралюбівасці гэтага персанажа. Дубатоўк не вырадак і не вар'ят, да такой высновы прыходзіць Беларэцкі. І ў той жа час ён думае пра апекуна Надзеі Яноўскай як пра чалавека, які, відаць, здольны і на гераізм, і на злачынства. Увогуле, нездарма прадстаўнікі мясцовай шляхты не выклікаюць у Беларэцкага з самого пачатку ніякіх станоўчых эмоцый. Яны, урэшце, аказваюцца і сапраўды здольнымі дзеля ўласнай карысці на самыя агідныя ўчынкі. Андрэй Свеціловіч, хоць і таксама з'яўляецца шляхціцам, але ён не ганарыцца сваім паходжаннем, гаворыць, што гатовы выпусціць з жылаў магнацкую сваю кроў. Ён упэўнены, што менавіта па віне шляхты яго родны край знаходзіцца ў заняпадзе. У аповесці два Андрэі, і Свеціловіч, і Беларэцкі, з'яўляюцца прадстаўнікамі той часткі беларускай інтэлігенцыі, якую сапраўды турбуе будучыня народа. Дарэчы, Беларэцкі з'яўляецца шляхціцам не столькі па паходжанні, колькі па асабістых якасцях. Пра сябе ён гаворыць, што паходзіць з тых інтэлігентаў, якія з пакалення ў пакаленне выслужвалі асабістае шляхецтва, былі вучонымі, інжынерамі. І Свеціловіч, і Беларэцкі ўпэўнены, што шляхта і сяляне гэта адзін народ, і працэс адраджэння роднага краю яны звязваюць з аб'яднаннем нацыі. Але праблема ў тым, што ўсіх астатніх хцівых прадстаўнікоў мясцовай шляхты мала турбуюць праблему нацыянальнага адраджэння. А таму яны ўзгадваюць старую легенду, паводле якой кароль Стах пракляў род свайго забойцы да 20-го калена. І надаюць гэтай легендзе зусім іншы сэнс. Асноўная мэта запужаць апошнюю прадстаўніцу рода, Надзею Яноўскую, і давесці яе да смерці альбо да вар'яцтва, а затым завалодаць яе маёмасцю. У злачынцаў атрымліваецца не толькі моцна запужаць Яноўскую, але і мясцовых сялян. І гэта таксама добра, бо тады у сялян нават думкі не ўзнікне пра тое, каб паўстаць супраць сваіх прыгнятальнікаў, запатрабаваць волю, змяніць існуючы стан рэчаў. Гаспадыню балотных ялін, таксама як і ні ў чым не вінаватыя перад каралём Стахам мясцовыя сяляне, не знаходзяць у сябе сіл, каб супраціўляцца. Яны не могуць пераадолець жах. Ніхто з іх не ведае, што такое дзікае паляванне. І гэтае няведанне спараджае яшчэ большы страх. Дапамагчы пераадолець жах магло б нейкае рацыянальнае тлумачэнне, і ў выніку разгадаць таямніцу атрымліваецца ў чужака Андрэя Беларэцкага. Яго моц у тым, што ён не баіцца, ён не верыць у містыку і ні ў якае дзікае паляванне. Але ўсё ж варта адзначыць, што Беларэцкі толькі выкрывае тых, хто наводзіць жах на наваколле, а канчатковы разгром паляўнічым учыняюць мясцовыя рыгор і мужыкі. Такім чынам, Беларэцкі як бы дапамагае мясцовым жыхарам паверыць у сябе, паверыць у тое, што яны могуць і павінны супраціўляцца сваім прыгнятальнікам. Але ў фінале аповесці сцвярджаецца, што не прайшоў яшчэ час дзікага палявання. Пакуль ёсць цемра, голад, нераўнапраўе і цёмны жах на зямлі. Яно сімвал усяго гэтага. Атрымліваецца, што ў глобальным сэнсе дзікае паляванне гэта няспынная барацьба дабра са злом, перамогу якой немагчыма, але змагацца ўсё ж неабходна, бо нельга дазволіць беспакараннае распаўсюджванне зла на зямлі. На гэтым у мяне ўсё. Падпісвайцеся на мой канал, чытайце і перачытвайце гэтую і іншыя аповесці Уладзіміра Караткевіча. І буду вельмі ўдзячная, калі вы вырашыце падтрымаць маю працу. Вы можете стаць спонсарамі тут на YouTube альбо на платформе Boosty.